Кніга выхаду, раздзел 38. Зрабіў ён і ахвярнік цэласпалення з дрэва акацыі, 5 локцяў даўжыні і 5 локцяў у шырыню, і 3 локці ў вышыню, рогі якога выходзілі з вуглоў, і пакрыў яго меднымі пласцінамі. І зрабіў з медзі ўсе прыналежнасці да ахвярніка: папяльніцы, гаршкі, лапаткі, крапільніцы, вілкі і кадзільніцы. І зрабіў медныя краты для яго накшталт сеткі пад край ахвярніка, знізу аж да сярэдзіны яго, зрабіўшы 4 кольцы на такую ж колькасць краёў кратаў для прасоўвання жэрдак, каб несці ахвярнік. І зрабіў іх саміх з дрэва акацыі і пакрыў меднымі пласцінамі. І прасунуў у кольцы, што выступалі з бакоў ахвярніка. Сам жа ахвярнік быў пусты, зроблены з дошак, полы ўнутры, а не суцэльны. Зрабіў і таз медны з падножам яго з люстэрак жанчын, якія служылі пры ўваходзе ў палатку сустрэчы. Зрабіў і панадворак, на паўднёвым баку якога былі заслоны скручанага весону, даўжынёю ў 100 локцяў, 20 слупоў медных з падножамі іх, аплікі слупоў і кольцы іх срэбраныя. Таксама на паўночным баку былі заслоны, слупы і падножжы, аплікі і кольцы пры слупах тых жа памеру, работы і металу. А на тым баку, які глядзіць на захад, былі заслоны 50 локцяў у шырыню, 10 слупоў з іх падножамі і аплікі слупоў і кольцы іх срэбраныя. У сваю чаргу ён падрыхтаваў для ўсходняга боку заслоны 50 локцяў шырыні, з якіх адзін бок меў заслоны ў 15 локцяў і 3 слупы і столькі жа падножаў. А з другога боку, бо ён зрабіў выхад з палаткі з абодвух бакоў, заслоны былі таксама ў 15 локцяў і 3 слупы і столькі ж падножаў. Усе заслоны панадворка кругом ён выткаў скручанага весону. Падножжы слупоў былі з медзі, аплікі ж іх і кольцы іх срэбраныя, і вяршыні іх ён пакрыў срэбрам. І ўсе слупы панадворка абклаў ён срэбранымі кольцамі. Зрабіў заслону ля ўваходу ў панадворак з гіяцынту і пурпуру, чырвані і кручанага весону, залататканай работы, і мела яна 20 локцяў у шырыню і 5 локцяў у вышыню, згодна з памерам, які мелі ўсе заслоны панадворка. І было 4 слупы ля ўваходу з меднымі падножамі і срэбранымі аплікамі, і вяршыні, і кольцы іх ён пакрыў срэбрам. Таксама зрабіў ён калкі скініі і калкі панадворка з медзі. Вось падрахунак выдаткаў на скінію сведчання, які быў зроблены па загадзе Маісея з дапамогаю левітаў пад наглядам Ітамара, сына Аарона святара. А Бесалеэль, сын Ура, сын Гура з пакалення Юды, выканаў усё, што загадаў Господ Маісею, узяўшы сабе памочнікам Агіліяба, сына Ахісамаха. З пакалення Даны майстара, ткача Адамашніка, вышывальшчыка па гіяцынце і пурпуры, чырвані і весоне. Усяго золата, што было ўзважана для работы над святыняй і што было прынесена ў дарах, было 29 талентаў і 730 сікляў па вазе сікля святога. Срэбра ж ад тых, хто быў запісаны ў грамадзе, было 100 талентаў і 1775 сікляў паводле памераў сікля святога. Адну бэку, гэта значыць паўсікля паводле памеру сікля святога, даў кожны, хто падпаў пад спіс, пачынаючы ад 20 гадоў і вышэй, ад 603 550 мужчын. 100 талентаў срэбра было скарыстана на адліццё падножаў святыні і падножаў ля пакрывалаў. Было адлічана па адным таленце на адно падножа. А з 1775 сікляў ён зрабіў аплікі для слупоў і пакрыў іх вяршыні і абклаў іх срэбрам. Таксама медзі было прынесена 70 талентаў і 2400 сікляў, з якіх ён
зрабіў падножжа для ўваходу ў палатку сустрэчы і медны ахвярнік з яго кратамі і ўсімі пасудзінамі, што служаць яму, і падножжа панадворка, як вакол яго, так і для ўваходу, і ўсе калкі скіне і панадворка кругом.